Пра шэрыя пастаўкі санкцыйнай прадукцыі ў Расію праз Беларусь мы ўсе чулі не раз. Беларускія ананасы і крэветкі ўжо даўно сталі мемам. Пра тое, што ў кантрабандзе замяшаныя высокія чыны, таксама даўно падазравалася. Але бракавала доказаў да гэтага моманту. Супрацоўнікаў мытні ў Беларусі судзяць часта і масава. Свежыя выпадкі 17-й год суд над ашмянскімі мытнікамі, 2018-ми над гомельскімі. Але рэдка калі на лаве падсудных апыналіся сапраўды вялікія начальнікі мытных структураў і ніколі высокапастаўленыя чыноўнікі. Нядаўна, на пачатку лютага, былі затрыманыя топ-менеджеры прадпрыемства «Белмытнесервіс» пры дзяржаўным мытным камітэце. Але ці дазволяць следчым разблытаць карупцыйны ланцужок да канца і пакараць вінаватых, нягледзячы на іхныя партфелі, пагоны і сваяцкія сувязі? Мы правялі ўласнае расследаванне і выявілі невядомыя раней кантрабандныя схемы, пры дапамозе якіх бізнесоўцы, набліжаныя да ўладаў, раскрадаюць дзесяткі мільёнаў долараў з бюджэту, то бок з нашых з вамі кішэняў. Пры гэтым руйнуюць айчынны бізнес, але застаюцца недатыкальнымі для судоў і сілавікоў. Наадварот, тыя, хто павінен ахоўваць дзяржаўныя інтарэсы, акурат і пакрывае парушальнікаў. Вы глядзіце перадачу «Давайце разбірацца». З вамі Станіслав Вашкевіч. Сёння ў нашым выданні. Размытняли яблоки да груши. Просто ничего не предпринимали, поскольку по данным наших источников также были в коррупционной схеме. Москва скардзіцца на беларускую санкцыёнку, але не спяшаецца яе спыняць. Чаму? Як насамрэч працуюць махлярскія схемы з садавінай? Анучавыя схемы. А какая компания? Здесь мужчина, здесь другая компания. Хто дае следчы і судовы дах мытна-лагістычным прыватным кампаніям? І як з імі звязаны старэйшы сын Александра Лукашэнкі? Некалькі тыдняў таму Беларусь скалануў чарговы карупцыйны скандал. Сілавікі затрымалі кіраўніцтва рэспубліканскага унітарнага прадпрыемства «Белмытнесервіс». Гэта адзін з найбуйнейшых айчынных лагістычных аператараў з правам размытнёўкі імпартаваных тавараў. Чым жа выкліканая зачыстка? Хто і як на самай справе праводзіць кантрабандныя схемы і што ад нас хаваюць і беларускія, і расійскія ўлады? Супрацоўнікі «Белмытнесервісу», чый галаўны офіс незаўважна месціцца ў менскім дзелавым цэнтры «Тытан», што ў мікрараёне Пятроўшчына, кажуць, што кіраўніцтва ім нічога не патлумачыла, але адмыслова сабрала, каб забараніць любую камунікацыю на гэтую тэму са знешнім светам. Аналітыкі адзначаюць, што затрыманню кіраўніцтва «Белмытнесервісу» папярэднічала публічная пікіроўка прэм'ер-міністра Беларусі Сергея Румаса і яго расейскага калегі Дмітрыя Мядзведзева. Гэта здарылася на пачатку лютага на міжурадавым пасяджэнні краінаў Еўразійскага саюзу ў Алматы, дзе гаворка зноў зайшла пра пастаўкі праз Беларусь у Расію прадукцыі з забароненай контрсанкцыямі Крамля. Прэм'ер-міністр Беларусі паставіў пад сумнеў, што такое адбываецца. У адказ на гэта Дмітрый Анатольевич прадставіў матэрыялы беларускаму боку з канкрэтным указаннем тавару, кампаніі, якая ў гэтым задзейнічаная. Размова адбылася на фоне спробаў афіцыйнага Менску выгандліваць з Расіі кампенсацыю за гэтак званы падатковы манеўр. Россия довольно конкретно и явно выставила свои умовы, что дамоўленасць пра нейкі новы пакет падтрымкі Беларусі мажлівы толькі ў тым разе, калі Беларусь пойдзе насустрач Расіі в шэрагу сфераў. І вось у гэтым вялікім шэрагу туды можна залічыць і патэнцыйнае размяшчэнне ваеннай базы ў Расіі і шэраг розных пунктаў саюзнай дамовы 99-го года, але тым не менш з гэтага ўсяго комплексу менавіта больш эфектыўная барацьба з рээкспартам і узгодненая акцызная палітыка мне падаюцца тымі пунктамі такой малой крыві, на якія можа пайсці і Менск. «Белмытнесервіс» ужо раней згадваўся ў прэтэнзіях расійскага боку, але на прадпрыемстве катэгарычна адрыналі ўсе абвінавачанні. Адпрэчвалі іх і іншыя структуры, звязаныя з лагістыкай і размытнёўкай. Нас найбольш зацікавіў акурат не дзяржаўны «Белмытнесервіс», які навідавоку, а менавіта прыватныя структуры, якія працуюць у Беларусі ў гэтай галіне і якіх чамусьці праваахоўныя органы не чапаюць.
Одна такая фірма выплыла ў 2016 годзе. Выданне «Рай з Малдовы», якое ўваходзіць у тую ж расследавальніцкую сетку OCCRP, што і Белсат, выкрыла кантрабандную схему па пастаўках у Расію праз Беларусь польскіх яблыкаў. У міжнароднай карупцыйнай схеме былі задзейнічаны мытнікі, чыноўнікі ды прадпрымальнікі з Малдовы, Літвы, Беларусі і Расіі. Журналісты «Райз» выявілі, што нібыта малдоўскія яблыкі, якія завозіліся ў Беларусь і Расію, насамрэч былі польскімі. В чем суть схемы была? Суть схемы была в том, что молдавские фитосанитары простой быстрой почтой отправляли в Литву фитосанитарные сертификаты о происхождении продукции. То есть благодаря этому сертификату, благодаря одному сертификату можно было ввезти в Белоруссию 20 тонн яблок, груш, в общем, фруктов. Таких сертификатов мы насчитали около 1000 штук. Рассельгаснагляд, які пільнуе санкцыйную прадукцыю, дарэчы, не асабліва імкнуўся перашкаджаць такім схемам, кажа малдоўскі расследавальнік. Ну, Россельхознадзор только тряс кулаками и говорил, что они не позволят, не допустят европейскую продукцию на свой рынок под видом продукции других стран. На самом деле и в Россельхознадзоре, ну, по крайней мере, по данным наших источников из таможни, из сферы брокеров, из сферы экспортеров, импортеров, как из Молдовы, так и из России. В Россельхознадзоре прекрасно знали о существующей схеме, о том, что под видом молдавской продукции в Россию через Беларусь возятся голландские, польские фрукты. Просто они ничего не предпринимали, поскольку, по данным наших источников, также были в коррупционной схеме. Да такой самай высновы прыйшоў, правёўшы адмысловае даследаванне наконт нелегальнага рээкспарту, і беларускі аналітык Андрэй Елісеў. Сапраўды барацьба з рээкспартам неэфектыўная. Што я маю на ўвазе? Расія ж увяла некалькі дзесяткаў мабільных групаў кантролю, так, на мяжы з Беларусю і Казахстанам. І вось гэтыя мабільныя групы, так, яны спыняюць там на аўтатрасах аўтамабілі, правяраюць прадукцыю, і калі яна выяўляецца з падробнымі сертыфікатамі, вось санкцыйная прадукцыя, то яны яе разбураюць, так. Дык вось з усяго меркаванага аб'ёму рээкспарта доля вось гэтых разбуранай прадукцыі, якую злавілі, яна складае меней за 1%. Пакуль малдоўскія чыноўнікі прадавалі сертыфікаты па 1000 еўра, а не выдавалі бясплатна ці за $10 дзяржпошліну мясцовым экспарцёрам, тыя па сутнасці былі заблакаваныя. Проблема для молдавского рядового жителя от такой коррупционной схемы в том, что компании молдавские не могут вывозить продукцию из-за заблокированного молдавского экспорта благодаря существующим договоренностям с добрыми таможенниками и компаниями из Беларуси. Соответственно, поскольку компании не могут вывозить продукцию, эта продукция гниет на складах. Поскольку эта продукция гниет на складах, без зарплаты остаются десятки тысяч молдавскіх фермеров. Журналісты «Райз» пад выглядам гандляроў сертыфікатамі на садавіну тады раскапалі, што ў Беларусь з Літвы кантрабандныя польскія ці галандскія яблыкі пастаўляліся не толькі ўжо засведчанай дзяржаўнай кампаніяй «Белмытнесервіс», але і прыватнай фірме «Транспетрол Балтык», зарэгістраванай у Менску. Вось тут па адрасе Ціміразева 46 у Менску, там жа, дзе і «Транспетрол Балтык», у суседнім пакоі размяшчаецца іншая кампанія «Газ Венчар». Гэта буйны лагістычны прыватны аператар з правам размытнёўкі. Адшольвае «Газ Венчар» Вольга Палавец, тая самая бізнес-лэдзі, што кіравала і «Транспетрол Балтык». Летась да нас звярнуўся журналіст-даследнік галандскага выдання «Фольксранд» Том Венінг. Том расследаваў экспарт галандскіх ды бельгійскіх грушаў і, апытваючы ўдзельнікаў рынку, выявіў, што гэтая садавіна таксама працягвае пастаўляцца ў Беларусь з падробнымі сертыфікатамі праз Літву. Наш тэлеканал праверыў інфармацыю галандскага выдання пры дапамозе аналізу адкрытых крыніцаў. Выявілася, што з 2014 году, калі Расія ўвяла эмбарга на еўрапейскую садавіну, Беларусь і Літва сталі 6-м і 8-м найбуйнейшымі ў свеце імпарцёрамі грушаў адпаведна. Груши вырошчваюцца ў Нідерландах.
Потым іх завозяць у Літву. Тым часам афрыканскія ведомствы па кантролі за ежай выпускаюць сапраўдныя сертыфікаты і, як патлумачылі нашыя крыніцы, высылаюць іх дыпламатычнай поштай у Літву. Там сертыфікат атрымлівае кіроўца фуры і заязджае ў Беларусь, а потым у Расею. Літва, паводле статыстыкі ААН, практычна ўсе завезеныя грушы экспартавала ў Беларусь. А вось дадзеныя беларускага нацыянальнага статыстычнага камітэту адмаўляюць які-кольвек імпорт грушаў з Літвы. Затое мы нібыта імпартуем іх з афрыканскай Гвінеі. Аднак, як высветліў наш тэлеканал, з дакументаў Сусветнай асацыяцыі вырошчвальнікаў яблыкаў ды груш, у названай краіне грушы не растуць. Вы паінфармавалі Рассельгаснагляд пра тое, што гэтыя афрыканскія сертыфікаты з краінаў, дзе грушы не растуць. І які быў іх адказ? Яны сказалі, што ведаюць пра тое, што садавіну правозяць незаконна з еўразвязу ў Расіі рознымі шляхамі, і што гэта адзін са шляхоў. Але пры гэтым заявілі, што не бачаць ніякіх прычынаў спыняць грушы з афрыканскімі сертыфікатамі. Таму што мы, маўляў, давяраем нашым афрыканскім гандлёвым партнёрам і таму не будзем перашкаджаць увозу гэтых фураў. Хаця гэта відавочна, што тыя грушы не могуць расці ў краінах, якія ўказаныя на сертыфікатах. І як вы гэта тлумачыце? У Расіі ёсць людзі, якія зарабляюць вялікія грошы на гэтым гандлі. Людзі, якія арганізоўваюць пастаўкі сертыфікатаў. Людзі, якія прадаюць грушы. Гэта вельмі вялікая індустрыя. Мы даведаліся, што кожны год 70 тысяч тонн грушаў прывозяць з Нідерландаў і Бельгіі. І гэта толькі грушы-канферэнцыя з дзвюх краінаў. Але схема ўжываецца таксама для ўсе магчымай іншай садавіны і гародніны. Усе ведаюць пра гэтую схему, але яе не спыняюць. Усе ведаюць, што гэта адбываецца. Усе бачаць еўрапейскую прадукцыю на прылаўках, але ў расійскага ўраду яўна няма сапраўднага жадання спыніць гэта. З выяўленых намі дэталяў вынікае цікавы нюанс. Атрымліваецца, што літоўскія мытнікі, магчыма, і не ў тэме. То бок беларускія лагісты, падобна, вывозяць садавіну з Літвы паводле арыгінальных дакументаў, а ўжо заязджаюць у Беларусь з падробленымі. Зразумеўшы гэтую схему, мы пачалі шукаць іншыя неадпаведнасці паміж літоўскай статыстыкай экспарту ды імпартам, які дэкларуе Беларусь. Выявілася, што незаконны ўвоз у Расею заходніх харчоў – гэта толькі частка сістэматычнай кантрабанды на беларуска-літоўскай мяжы. Напрыклад, Беларусь імпартуе штогод прыблізна на $1,5 мільярда вопраткі. Расія ў дзесяткі разоў больш. У прыватнасці, ў Турэччыне для расійскага рынку вырабляюцца такія брэнды, як Zara, Adidas, Lacoste ды іншыя. Звычайны шлях турэцкай вопраткі ў Расею – гэта цяжкавікамі праз Украіну. Але часам гэтыя цяжкавікі робяць незвычайны вялікі круг. Прайшоўшы з Турэччыны, Балгарыю ды Румынію, фуры з вопраткай не заварочваюць праз Украіну ў Расею, як гэта найбольш аптымальна паводле адлегласці, а едуць далей, на поўнач, праз Польшчу ў літоўскі Каўнас, адтуль назад на паўднёвы ўсход у Беларусь і толькі потым патрапляюць да расейскага пакупніка. Каб зразумець эканамічны сэнс такога маршруту, мы з'ездзілі ў Літву і выявілі, што сакрэт у схеме падобнай да таго, як у Расею завозіцца санкцыйнае харчаванне. Вось па гэтай шашы штодзень тысячы фур едуць на Беларусь, а потым многія з іх заварочваюць у Расею. І вось тут на літоўска-беларускай мяжы адбываецца эканамічны цуд. Вывозяць з Літвы адну прадукцыю, а праз некалькі соцень метраў тая самая нераспечатаная фура завозіць у Беларусь ужо зусім нешта іншае, прынамсі паводле дакументаў.
Як выявілася, у Каўнасе лагістычная фірма Levi's Terminals выдае кіроўцам-цяжкавіком дадатковы пакет дакументаў, у якіх гаворыцца, што фура вязе не вопратку, а тканіну для фіранак. Тканіна мае значна ніжэйшую мытную стаўку і яшчэ ніжэйшую цану, з якой гэтыя мытныя стаўкі вылічваюцца. Дзеля такой эканоміі і пракладаюць беларускія лагісты такія неаптымальныя на першы погляд маршруты. На кожныя фуры вопраткі, выдадзеныя за тканіну, лагіст эканоміць свайму кліенту каля $50,000. Прычым, як патлумачылі нам удзельнікі рынку, у многіх выпадках гэтая прадукцыя потым вяртаецца з Расіі ў Беларусь і рэалізуецца на айчынным рынку. Гэта выгадна імпарцёрам, нягледзячы на велізарны лагістычны круг, дзякуючы эканоміі на нявыплачаных мытных пошлінах. Схемы доўжацца гадамі. Беларускія і расійскія бюджэты страчваюць дзясяткі мільёнаў долараў. Што праўда, раз по раз расійскія органы кантролю спыняюць адзін ці два цяжкавікі з тысячаў. На адзін такі выпадак, які здарыўся ў 2017 годзе, нам удалося натрапіць і знайсці па ім дакументы. У Расіі затрымалі цяжкавік. Па дакументах у ім былі анучы, а насамрэч брэндавая вопратка. Масква запатрабавала, каб Менск разабраўся. У Беларусі распачаўся суд. У выніку асудзілі не уласніка груза, лагістычную кампанію Global Custom, якая купляла тавар у Турэччыне, размытнёвала яго ў Беларусі і атрымлівала выгаду ад зменшаных мытных плацяжоў. Суд пакараў кіроўцу цяжкавіка і уласніка машыны, якія нават не мусілі ведаць, што яны вязуць. На патрабаванне перавозніка далучыць у якасці суадказніка кампанію Global Custom уласніка груза суд адмовіў. Ён прыняў тлумачэнне Global Custom, што, маўляў, у іх шмат грузаў, яны проста забыліся праверыць некалькі фураў. Нягледзячы на тое, што Global Custom нес адказнасць за груз і як уласнік, і як мытнёвы агент, суддзя гарадзенскага эканамічнага суду Марына Рослік прыняла гэтае тлумачэнне і асудзіла толькі кіроўцу і уласніка фуры, якая везла груз. Мы правялі уласнае расследаванне гэтага кейсу і выявілі, што расійская кампанія, якой Global Custom пастаўляла тавар у Расіі, гэта звязаная з ёй структура, яе маскоўскае прадстаўніцтва, што займаецца рэалізацыяй прывезенага тавару па тамтэйшых крамах. Ці магла кампанія Global Customs завесці груз, які належыць у Беларусь, аформіць яго размытнёўку і перанакіраваць контрагента ў Расіі, не ведаючы, што гэта за груз? Ну, давайте уявім сабе тэарэтычна, што так. Але ці магла афіляваная з ёй структура прыняць гэты груз у Расіі, аформіць ягоную пакупку і перапрадаць трэцяму боку, ўсё яшчэ не ведаючы, што знаходзіцца ў каробках, судзіце самі. Суддзя, аднак, палічыла, што ўсё цалкам лагічна. Атрымаўшы дадзеныя з літоўскай мытні аб фурах з вопраткай, якія адтуль выязджалі, і тых жа самых фурах, што заязджалі ў Беларусь нібыта з тканінай, суд распачаў яшчэ некалькі крымінальных спраў аб кантрабандзе. Але судзяць па-ранейшаму не грузаўласніка, а кіроўцу і уласніка транспарту. Што ж гэта за такая кампанія Global Custom, якая, патрапіўшыся на кантрабандных схемах, просто адкрыта смеецца ў твар расійскім мытнікам Россельгаснагляду і беларускім сілавікам ды судам. Чаму яны ёй падгульваюць і хто яшчэ ўдзельнічае ў гэтых схемах? Для фірмы Levi's Terminals арганізацыяй фальшывых дакументаў займаўся нехта Вячаслаў Сямешка, на якога зарэгістравана яшчэ адна фірма Трансміва. Фірма, паводле фінансавых дакументаў, у вельмі цяжкім фінансавым стане, уласнік хаваецца ад прэсы. Мы в Европе работаем. Но вы фигурировали в этом деле? Нет, я же говорю, мы с Беларуси не работаем. А какая компания? Здесь мужчина, здесь другая компания. То есть здесь везде Трансмила? Вот это здание, да. Адпраўляла груз з Турэччыны брытанская кампанія Convert Trade, зарэгістраваная ў Вялікай Брытаніі, але належыць яна фірме, зарэгістраванай у Тбілісі. Неўзабаве пасля пастаўкі фірма была зліквідаваная. Уласнікі ж Global Custom – гэта дзве жанчыны з Украіны і з Беларусі. Ніякай інфармацыі аб іх у адкрытым доступе няма, і яны выглядаюць на падстаўных асобаў. А вось кіраўнік гэтай кампаніі Валерый Михайлов мае яшчэ каля дзясятка фірмаў у Расіі. Яго партнер па расійскім бізнесе Храпунін былы кіраўнік будаўнічага аддзелу мытні Краснодарскага краю. Дарэчы, у адным будынку з Global Customs у суседнім офісе сядзіць яшчэ адна арганізацыя – Бремена Груп, чым прадстаўніком з'яўляецца ўжо памянёны Газ Венчур.
Уладальнікі «Газвенчур» – гэта дзве фірмы, зарэгістраваныя на Кіпры – Мейлен Лімітэд і Філорен. Інфармацыя аб канчатковых бенефіцыярах засакрэчаная. Але кіруе гэтай фірмай Вольга Палавец, тая самая, што ачольвала калісьці Транспетрабалтык, фігуранта расследавання Райз Малдова аб польскіх яблыках з прыднястроўскімі сертыфікатамі. «Газвенчур» з'яўляецца мытным прадстаўніком Бремена Груп. Афіцыйныя прэзентацыі абедзвюх кампаній з'яўляюцца часткай аднаго вэб-сайта. Ды і ўдзельнікі рынку адзінагалосна кажуць, што гэта адна група кампаній. А вось Бремена Груп, якая месціцца вось у гэтым будынку, ёй валодаюць вельмі вядомыя ў Беларусі людзі. Асноўная задача Бремена Груп – гэта інвеставанне ў буйныя лагістычныя комплексы ў Беларусі. Больш за тое, кампанія мае статус нацыянальнага аператара ў галіне мытнай і складской лагістыкі, то бок яны могуць размытнёваць тавар. Ачольвае Бремена Груп Васіль Дземянцей, які перад гэтым працаваў кіраўніком дзяржаўнага мытнага камітэту. Яшчэ раней ён ачольваў гарадзенскую мытню, акурат тую, праз якую і ідзе ўся літоўская кантрабанда. А яшчэ перад гэтым Васіль Дземянцей працаваў намеснікам кіраўніка КДБ. Таксама ў кіраўніцтве Бремена Груп былыя топ-менеджеры Белмытні-сервісу. Уласнікі Бремена Груп – уплывовыя дзялкі. Александр Зайцев – 30-е месца ў рэйтынгу найбольш паспяховых бізнесоўцаў Беларусі. Мікалай Верабей – 17-е месца. І Алексей Алексін – 6-й найбольш уплывовы бізнесовец Беларусі. Паводле інфармацыі выдання «Тутбай», Зайцев і Алексін шчыльна звязаныя з сынам Александра Лукашенка, Вікторам Лукашенкам. Зайцев, паводле «Тутбай», працаваў ягоным памочнікам, а Алексін дапамагае развіваць байкерскі рух, даўняе захапленне прэзідэнцкага сына. Як падаюць навіны «Бай», Зайцев займаецца пастаўкамі беларускай тэхнікі ў арабскія і афрыканскія краіны праз кампанію «Сохра Груп» і плануе здабываць золата ў Судане і Гане. Бізнесоўцы таксама называюць гаспадаром футбольнага клубу «Дынама». Верабей развівае найбуйнейшую ў краіне паляўнічую гаспадарку «Чырвоны бор». У сферу яго інтарэсаў таксама ўваходзіць гандаль нафтапрадуктамі. Кампанія бізнесмена «Нафтабітумны завод» была заўважана раней у шэраг схемах з рээкспартам расійскіх нафтапрадуктаў. Сярод актываў Алексіна МТ-банк, гасцінічны рэстаранны комплекс «Сябры», завод па вытворчасці мясных прадуктаў «Велесміт». Ён таксама займаецца гандлем нафтапрадуктамі. Нядаўна яму даручылі развіваць у краіне і сетку тытунёвых шапікаў. Апрача таго, бізнесовец плануе пабудаваць побач з Менскам тытунёвую фабрыку. Нядаўна ўладальнікі Бремена Груп з'явіліся разам з Вікторам Лукашэнкам разам публічна. Гэта адбылося ўлетку 2018 году на прэзентацыі прамыслова-лагістычнага комплексу Бремена Орша падчас паездкі на віцебшчыну кіраўніка краіны. І акурат гэты комплекс з міжнароднай гандлёвай пляцоўкай пры ім называецца новым цэнтрам эканамічнага росту паводле прэзідэнцкага ўказу аб развіцці Аршанскага раёну. Гэты дакумент Лукашенка падпісаў пры канцы 2018 году. Эксперты лічаць, што рэгіён стане афшорам. Адметна, што хоць «Газвенчур» і «Глобал Кастам» былі зарэгістраваны ў 2014 і 2015 годах адпаведна, вялікія банкаўскія гарантыі на іх для мытнага камітэту пачалі выдавацца толькі пасля 2016 году. Пасля масавай судовай справы над супрацоўнікамі ашмянскай мытні, праз якую ідзе асноўная доля кантрабанды. То бок адзіным вынікам чысткі на мытні стала замена гульцоў, якія пад яе прыкрыццём зарабляюць на кантрабандзе. Між тым гульцы рынку адзначаюць, частка тавару, які такія кампаніі, як Global Custom, завозяць у Беларусь па фальшывых дэкларацыях, а потым адпраўляюць у Расію сваім афіляваным структурам, вяртаецца потым у нашу краіну для рэалізацыі. Кошт такой здзелкі нават з улікам дарогі атрымліваецца прынамсі на чвэрць ніжэйшы, чым калі дэклараваць тавар паводле закону. Итак, што мы высветлілі? Упершыню ад пачатку маштабных схемаў кантрабанды праз Беларусь нам удалося даказаць іх існаванне пры дапамозе рэальных дакументаў. Цярпяць ад гэтых схемаў не толькі расійскі ды беларускі бюджэты, якія страчваюць дзесяткі мільёнаў долараў, але і айчынныя вытворцы, якія нясуць страты ад коштавай канкурэнцыі з боку кантрабанды на расійскім ды і на айчынным рынку. А зарабляюць на гэтых схемах прыватныя кампаніі, звязаныя з былымі высокапастаўленымі фігурамі ў федэральнай мытнай службы Расіі і бізнесоўцы, якія ўваходзяць у найбліжэйшае атачэнне Віктора Лукашэнкі, сына кіраўніка Беларусі.
Мы показали, што згаданыя прыватнікі маюць поўны імунітэт ад беларускіх сілавікоў ды судоў. Тыя не проста баяцца чапаць кантрабандыстаў. Яны мэтанакіравана абараняюць іх пры дапамозе маніпуляцый, якія мяжуюць са службовым падлогам. Больш за тое, нават Рассельгаснагляд, нягледзячы на гучную імітацыю барацьбы з кантрабандай, як выявілася, не зацікаўлены ў расследаванні і спыненні, прынамсі, некаторых з гэтых схемаў. Каб не пропустить новые расследования и доследы телеканалу Белсат, не забывайте подписываться на наш YouTube-канал и долучайтеся до нашей группы в социальных сетках. С вами был Станислав Вашкевич. До встречи праз 2 тижні в программе «Давайте разбираться».